Наш нябесны чэсць і пакланенне аддаём Табе. Слаўся, Хрысце, зараз і навек, бо Ты і сакрыты Бога-Чалавек. Слаўся, Хрысце, зараз і навек, бо Ты і сакрыты Бога-Чалавек. Будзь жа праслаўлены за Твой боскі дар, наш Айцец Нябесны, свету Валадар. Слаўся, Хрысце, зараз і навек, бо Ты і сакрыты Бога-Чалавек. Слаўся, Хрысце, зараз і навек, бо Ты і сакрыты Бога-Чалавек. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Бог жывіць народ свой адборнай пшаніцаю і насычае яго мёдам са скалы. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы. Наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, і які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей сказаў народу: «Памятай увесь шлях, якім вёў цябе Пан Бог твой па пустыні гэтыя 40 гадоў, каб скарыць цябе і выпрабаваць, і пазнаць, што ў сэрцы тваім, ці будзеш захоўваць запаведзі, ці не. Ён скарыў цябе, мучыў цябе голадам і карміў цябе маннаю, якую не ведаў ты і не ведалі продкі твае, каб паказаць табе, што не адным хлебам жыве чалавек, але кожным словам, якое выходзіць з вуснаў Пана, жыве чалавек. Не забывай Пана Бога твайго, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дому няволі, які быў тваім правадыром у пустыні, вялікай і страшнай, дзе змей ядавіты і скарпіён, і зямля бязводная. Ён здабыў для цябе ваду са скалы камянёвай, карміў цябе ў пустыні маннаю, якой не ведалі продкі твае». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвалі, Ерузалем, Пана. Хвалі, Ерузалем, Пана. Хвалі, Ерузалем, Пана, праслаўляй, Сіён наш, твайго Бога, бо Ён умацоўвае засовы брамаў тваіх, благаслаўляе сярод цябе сыноў тваіх. Хвалі, Ерузалем, Пана. Ён усталёўвае мір на тваіх межах і насычае цябе адборнаю пшаніцай. Ён пасылае слова сваё на зямлю, вельмі хутка ляціць яго слова. Хвалі, Ерузалем, Пана. Ён абвясціў слова сваё Якубу, пастановы свае і прысуды Ізраэлю. Ніякаму народу больш так не ўчыніў. Яны не ведаюць прысудаў ягоных. Хвалі, Ерузалем, Пана. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, келіх благаслаўлення, які благаслаўляем, ці не з'яўляецца ўдзелам у Крыві Хрыста? Хлеб, які ламаем, ці ж не з'яўляецца ўдзелам у Целе Хрыста? Адзін ёсць хлеб, адно цела, мы многія, бо мы ўсе саўдзельнікі аднаго хлеба. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Нумар 1 у спеўніку. Гэтага хлеб анёлаў Божых сам пасілкам падарожных, што імкнуцца да нябёс. Хлеб сапраўдны слугаў Божых сам. Пісаннях прадказаны, быў спрадвеку шанаваны, хлеб, спасланы ад Айца. Богу Абрагам прыносіць, сына ў ахвяру просіць, моцы веры да канца. І ягнё, што выбіралі, як пасхальны дар складалі, сімвал вобраза таго. Манна з неба, што спаслана, сведчыць аб любові Пана, міласэрнасці Яго. Добры пастыр, хлеб праўдзівы, Езу, будзь нам літасцівы, нас кармі і апякай, і з айцоўскай дабрынёю, славе на нябесным троне, нас, дзяцей сваіх, прымай. Ты ўсё ведаеш і можаш, усемагутны, вечны Божа, жывіш верных на зямлі. Дай, каб мы хвале нябеснай са святымі годнай песняй праслаўляць той хлеб змаглі. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Я хлеб жывы, які зышоў з неба, кажа Пан. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Слава табе, Пане. У той час Езус сказаў юдэям: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабой, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, а я ўваскрашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў мая праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я ў ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто есць хлеб гэты, будзе жыць навекі». Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрысце. Кніга Другазаконня звяртае нам увагу на некалькі фактаў, на якімі сёння хочам мы затрымацца. У Другазаконні Майсей прамовіў: «Памятай увесь шлях, якім вёў цябе Пан Бог». Памятай. Што мы маем памятаць? Альбо што народ мае памятаць? Памятаць, калі Бог вывеў іх на пустыню, як яны былі подданыя прыродзе, небяспецы, якая там была. Але гаворыць Майсей: «Памятайце, што Бог ішоў перад вамі. Вы патрабавалі ежы, Бог даў вам ману. Вы патрабавалі мяса, Бог даў вам перапёлкі. Вы патрабавалі, што пачалі наракаць в пэўным моманце, што Бог вам нічога не дае, і вужы пачалі вас кушаць. Бог даў вам вужа, сказаў: медзянага вылейце, пастаўце высока на палцы, і каждый, хто паглядзіць, будзе аздароўлены. Вы патрабавалі вады, я вас паіў». Калі гэтыя словы Майсей прамаўляў народу? За некалькі дзён да сваёй смерці. То пра што маюць памятаць народ выбраны? Пра тое, што за хвілінку увойдуць у зямлю, якая ім была абяцана. Памрэ Майсей, 40 дзён пакуты адбудуць, і пад прыводствам, пад воdzом Езуэго войдуць у зямлю абяцаную, якую там, дзе плыве зямля мёдам і малаком. Што там не будзе недастатка, там найлепшае мяса будзе, якое будзе спажываць. І гаворыць Майсей: «Памятайце не тое, калі войдзеце ў гэта, але памятайце тады, калі вы самі нічога не маглі здабыць, а ўсё вы мелі дзякуючы Пану Богу, бо на Бога пакладалі сваю надзею». Гэта і для нас знак, каб мы таксама памяталі. Можа, часы, калі не было касцёлаў, калі былі зачыненыя, калі, можа, бацькі вас, альбо вы, як бацькі, неслі дзяцей дзесьці хрысціць далёка, десяткі, соткі кіламетраў, і ад страху дрыжучы, чи хто-небудзь убачыць, чи не убачыць, чи звольняць мяне з той пасады, якую я сёння пястую, чи не. Чаму? Бо тады чалавек пакладаў надзею на Бога. Бо калі чалавек сам дастане дабрабыт, дастане ўсё, што яму патрэбна для жыцця, так, калі паглядзім, і гісторыя на гэта паказвае, Бог на нішто нам не прыдатны. Бог на нівошта нам не патрэбны. Бо я магу быць гэтым Богом. І калі паглядзім на перспектыву свайго жыцця, калі па-сапраўднаму мы не маглі часамі па-людску зрабіць якісьці спраў, направіць якісьці хвароб, то прыходзілі да Бога, і Бог ішоў перад намі і паказваў нам знакамі. І сённяшняя Майсей прыпамінае нам, каб і мы памяталі дзень, калі, напрыклад, муж пазнаёміўся з жонкай, а жонка з мужам, а сёння уже амаль да разводу не даходзіць. Каб памяталі той дзень, каб яшчэ раз прыпомнілі, каб яшчэ раз, можа, калі есть гэта відэо, паглядзелі, якія словы складалі не сабе, не ксяндзу, але самому Пану Богу. Памяталі тое добро, якое Бог учыніў, каб мы, можа, прыпомнілі, калі першы раз прыступілі да камуніі, а можа, першы раз пасля 20 гадоў, бо касцёлы былі закрытыя, і не можна было сустрэць святара на цэлай Беларусі амаль. Дзе раз, можа, на 20 гадоў чалавек мог пайсці ў святыню, каб выспавядацца. А сёння мы маем дабрабыт. А калі маем дабрабыт, то навошта шанаваць, навошта шукаць Бога, калі ён ёсць на выцянутую руку? «Памятай увесь шлях, якім я цябе вёў», гаворыць сёння Господ Бог для кожнага з нас. І каб мы прыпомнілі сабе сітуацыі з нашага жыцця. Не тады, не тую, дзе ў нам сама добра, дзе нам найлепей, але тады, калі мы сапраўднаму шукалі Бога, калі мы, можа, не разгіналі нашых калень, калі мы нашымі думкамі, пачуццямі, сэрцам імкнуліся пазнаць Бога і Яму прамовіць усё нашае няшчасце, тада і наша малітва. была сумленнай. Памятай гэты дзень і не забывай яго. Памятай той дзень, калі сапраўды Бог прамовіў да цябе, да твайго сэрца і яго адчыніў. Каб сучасныя спакусы свету не ўкралі веры, каб не забралі тое, што з'яўляецца драгоценным дарам. Гэта сакраменты. У асаблівы спосаб сёння звяртаем на цела і кроў Хрыста. Гэтае цела мы спажываем са стала эўхарыстычнага, але таксама гэтае самае цела спажываем са стала Слова Божага. Бо на пачатак Хрыстос прыходзіць пад дзеяннем Слова Божага на алтар, каб мы маглі яго спажыць. І таксама мы сёння пачулі у кнігі Другазаконня, што ўсё гэта было сказана, але кожным словам, якое выходзіць з вуснаў Пана. Гэтым павінен жыць чалавек, гаворыць Майсей. Навошта? Каб не забыў Пана Бога свайго, каб не забыў запаведзяў, каб не забыў тое, што Бог табе даў, усё тое, што ў цябе ёсць. І каб ты памятаў гэтую манну, якую Бог цябе карміў праз 40 гадоў, ідучы на пустыні. Не надарэмна, калі хто знае, у Ізраэлі урожай собирается 10 месяцев. 2 месяца только не собирается урожай, жніва собирается. 10 месяцев. І таму гэтае слово Хрыста, якое гучыць сёння для нас як манна і хлеб, каб мы умелі собирать у нашым жыцці тое, што для нас з'яўляецца добрае. Не толькі, як у нас такая, вядома, месяц трываюць жніва, за месяц все собрали і ўсё ля-ля. Але гэта прыклад такі, каб мы не толькі адзін дзень трошчыліся аб Слове Божым, але каб мы ў ім шукалі асалоду, каб яно ў нас узрастала, каб яно нам дапамагала распазнаць нашу дарогу. Наступная рэч — гэта еднасць, да якой нас заклікае таксама Езус Хрыстос і Евангелія. Каб мы былі адно: хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, творыць за мною адно цела. Уже цяпер мы не адні, але мы разам, мы ў еднасці. Бо толькі чалавек у еднасці з Хрыстом можа пераадолець розныя перашкоды, якія дзесьці нас турбуюць. І святы Павел у сённяшнім пасланні звяртае ўвагу: келіх благаслаўлення, які благаслаўляем, ці не з'яўляецца удзелам у крыві Хрыста? Хлеб, які ламаем, ці ж не з'яўляецца удзелам у целе Хрыста? Адзін ёсць хлеб, адно цела, і мы, многія, бо ўсе мы саўдзельнікі аднаго і таго самага хлеба. Кароткі урывак сённяшняга паслання Паўла да Карынцянаў. Але калі будзем чытаць яшчэ далей, то Павел гаворыць, каб прыпадкова мы не елі з двух сталоў. Адзін стол — гэта эўхарыстычны, другі стол, і так дакладна піша, слова такія гучаць: стол дьявольства, стол сатаны. Чым мы насычаемся? Бо калі мы насычаемся ў гэтым светам, калі мы з'елі бы што-нибудь атрутае і прыйшлі потом, каб былі бы запрошаны на якуюсьці вячэру, там, дзе бы стол быў застаўлены найлепшымі стравамі сучаснага свету, найлепшымі прысмакамі, аб якіх мы, можа, марым, можа, якія мы хацелі бы пакаштаваць. Нават каб мы імі насыціліся, але тая атрутка, якую з'елі мы на дні, зрабіла б нас, і мы бы ўсё вырыгалі. І нават тое, што добрае, яно бы нам не дапамагло ні ў якім сэнсе. І чым мы насычаемся? Бо калі мы насычаемся сучасным светам, што нам прапануе, а адкідаем Хрыста, то, можа, нам сёння Эўхарыстыя не смакуе, можа, нам сёння малітва не смакуе, можа, нам сёння Хрыстос і ягоная навука не смакуе, бо мы напоўненыя гэтым светам, тое, што дае стрэс, што ж хочацца рыгаць, прабачце, калі ласка. І сапраўды сёння звяртае нам на гэта святы Павел яшчэ раз, каб мы прыпомнілі і насычаліся толькі рэчамі, якія даюць нам надзею, якія даюць нам асалоду, якія даюць нам надзею на жыццё незвычайнае. Не ў гэтым свеце, бо ён сёння есть, а заўтра яго няма. Не ў гэтым жыцці, бо яно і так да мяне не належыць, але да жыцця вечнасці, да якога мы ўсе пакліканыя. Каб, ідучы праз жыццё, мы памяталі, што Бог ёсць любоў. Калісьці была такая традыцыя, як я працаваў за мяжой у школе, та дзеці пэўны час у декабре, на пачатак декабра, пісалася картачкі, яны выцягвалі, і адзін аднаму павінны былі купіць падарункі якісь. Ну, конечно, гэта як былі маленькія дзеці, гэта рабілі бацькі за іх. Бацькі за іх рабілі, за гэтых дзяцей. І з тым настаўніца, бо не было часу, как там святы Николай прошел, кожнаму раздаў гэтыя падарункі. Настаўніца ў класе выцягвала гэту коробку, гэты мяшок і брала гэтыя падарункі, якія там былі падпісаныя, і распачала раздаваць па чарзе. Аднаму, другому, трэцяму. І тада ў школе у дзяцей малых распачынаўся такі шал, вялікі шал. Але ж вялікую трагедію пражыў адзін учанік. Меў ён на імя Юрый. Это сапраўдная гісторыя. Які, калі распакаваў свой падарунак, нашоў там ляльку, гуральскую, прыгожую, ценную, дарагую сапраўды. Але ж лялька мне, як яна не спадабалася, ён гэтай лялькай пачаў біць падлогу. Чаму? Бо ўсе сябры ягоныя навокал атрымалі хто-то пісталецік, хто-то меч, кто-то лук, кто-то якуюсь машинку и бегали, радовались, стреляли, пищали и мигали, и ездили этими машинками. А я с этой лялькой, на что яна мне патрэбная? Як расказвае знаёмы, гаворыць, што калі некалькі потом десяткаў гадоў пазней адведаў свайго знаёмага, гэтага Юрыя, спаткаў яго на шкафу гэтую прыгожую ляльку, якая занимала дастойнае месца. Але для чаго я гавару гэтую гісторыю? Браты і сёстры, мы часамі таксама просім, молім, а атрымоўваем ад Бога якуюсь ляльку. Не тое, што нам бы хацелася. І мы начинаем нервоваться, бить гэтым у землю, начинаем некоторые откидать Христа, касцёл, науку, сакраманты, споведзі, бо ім гэта не ў смак, бо не так, як мы хацелі, нам Христос дае. Але Бог нас хоча ратаваць. Бог нам хоча даць надзею, каб мы ў нашым жыцці імкнуліся і пазналі Яго. І мы сёння прыходзім, каб ушанаваць найсвяцейшае цела і кроў Хрыста. Сёння пройдзе працэсія вокруг касцёла з гэтым белым, хтосьці бы сказаў, аблаткам. Але не, моя вера не дазваляе так сказаць на цела Хрыста, якое скрытае пад гэтай хостыяй. І, можа, некаторыя з вас таксама ў нядзелю з Залатой Горкі пройдуць да кафедральнага касцёла, таксама ў гэтай эўхарыстычнай працэсіі, дзе будзем кланяцца звычайнаму хлебу, хтосьці бы сказаў. Але не, бо моя вера ізноў не дазваляе, каб гэта быў звычайны хлеб. Это хлеб, які дае жыццё вечнае, пра які Ісус Христос гаворыць, што я ёсць той хлеб, што сышоў з неба. Хто будзе яго есці, не памрэ навекі. Але гэта не той хлеб, які елі вашы айцы і паўміралі. І тады, браты і сёстры, падобныя да гэтага хлопчыка маленькага Юрыя, які атрымаў эту ляльку, але мы можам уніжыцца і узнаць, што Хрыстус ёсць Панам, а можам сапраўды адвярнуцца і не ўшанаваць. Просім падчас сённяшняй святой імшы, каб мы у нашых сем'ях, нашай супольнасці парафіяльнай на ўсім свеце умелі адвагу ушаноўваць Хрыста ў найсвяцейшым сакраманце, умелі адвагу прызнацца, што ёсць штосьці больше, чым я, бо ёсць Христос, который даў мне гэта я. Амэн. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу. Праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Нашага Айца ў небе, які спаслаў свайго ўмілаванага Сына, каб мы мелі сапраўднае жыццё, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб з Эўхарыстыі ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў і прэзбітэраў, з рук якіх мы атрымліваем святую камунію, каб Хрыстус няспынна ўмацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Хрыстом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу з імі ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру і еднасць з Хрыстом, прысутным у Найсвяцейшым Сакраманце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, мы дзякуем Табе за дар Цела і Крыві Твайго Адзінароднага Сына, учыні, просім, каб мы дасягнулі вечнага шчасця ў нябесным валадарстве праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 7 на лістках. Пане, прыходзім дзверы, шчырым сэрцам, поўным веры, што пад відам скрыты хлеба Ты ёсць Бог праўдзівы з неба. Зразумець нам трудна гэта, каб Сын Божы, Збаўца свету, аж так скрыўся ўсім на дзіва і ў пустыні жыў праўдзіва. Міласць Бога заяснела, як змяніў хлеб сваё цела, нам пакінуў спажываці, а праз гэта нас збаўляці. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Просім Цябе, Пане наш Божа, адары Твой Касцёл еднасцю і супакоем, знакамі якіх з'яўляецца гэтая ахвяра, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Палажэнне гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сапраўдны вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры, і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяравана, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас праліта, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары праз Свайго Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем Смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з. У еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Нумар 4 на лістках. Цела Хрыста. Госпадзе, я не варты, каб да мяне ўвайшоў. Ды сваім словам душу адновіш, мяне ўратуеш зноў. Цела і кроў пакінуў, нам грэшным спажываць. Просяш ты хлеба, сыходзіш з неба, каб нам ратункам стаць. Просяш ты хлеба, сыходзіш з неба, каб нам ратункам стаць. Ласка ўсіх прыміся, Збаўца і лекар наш. Праз свае раны, Езу каханы, аздараўляеш нас. Слава Богу, дорыш сілу, каб болей не грашыў. Дай жа мне, Божа, каб дзень свой кожны я ў Тваёй ласцы жыў. Дай жа мне, Божа, каб дзень свой кожны я ў Тваёй ласцы жыў. Толькі Табе хачу я тут на зямлі служыць, а потым вечна ў небе бяспечна з Табою, Хрысце, жыць. Духам Святым і Словам Божым мяне вучы. Вядзі, Уладару, на шлях свой правы кожны мой крок і чын. Вядзі, Уладару, на шлях свой правы кожны мой крок і чын. Цела Хрыста. Цела маё Цела Хрыста. І кроў мая кроў. Цела маё я аддаю за вас, а кроў мая вось плата за ваш грэх. Бярыце, ешце, памяць пра мяне. Бярыце, піце, і чыніце так, памяць пра мяне. Ламайце хлеб і з келіха выпіце запаветную кроў для адкуплення він. Сваё жыццё ахвяраваў з любові, а ўзяў на сябе кару за наш грэх. Бярыце, ешце, памяць пра мяне. Бярыце, піце, і чыніце так, памяць пра мяне. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне. І праслаўленне. Езусу, чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна. Езусу чэсць і хвала. Молімся. Пане Езу, учыні ласкава, каб мы ў вечнасці радаваліся поўным удзелам у боскім жыцці, якое ў сакраманце Твайго найсвяцейшага Цела і Крыві на зямлі нам прадвяшчаеш, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Дзякуй вялікі вам за супольную малітву, за выстаўленне Найсвяцейшага Сакраманта. Затым распачнём літанне да Сэрца Езуса, каб вы знайшлі ў спеўніках. І з гэтым літаннем вакол касцёла мы абыдзем і сюда і зноў вернемся. Не з літаннем, з Панам Езусам, конечно. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Найсвяцейшая Гостыя, вядзі нас да нябесных брам, прыгожасць моцы нас варожыя, успасы нас, дай сілу нам, адзін у Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Хочам падчас гэтай працэсіі, гэтым літаннем праслаўляць Пана за тое, за дар, што астаўся з намі пад постацямі хлеба і віна, што штодзённа на гэтым алтары прыходзіць да нашых сэрцаў і прамаўляе. Хочам падзякаваць за ўсе святыя камуніі, якія мы прынялі. І адразу перапрасіць за нашу недасканаласць, можа, за святаградскія камуніі, якімі таксама абражаем сэрца Езуса. Памятаем таксама за дзяцей і моладзь, якія здаюць экзамены, просім для іх о святле Духа Святога, за дзяцей, якія адпачываюць на канікулах, каб добра і бяспечна адпачылі, каб набраліся сіл да новага навучальнага года, але каб не забылі пра Пана Бога. Кір'е элейсон, Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Амінь. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Прадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паводле Святым створанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым людскога з'яднанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, бязмежнай вечнасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Божа, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, сядзіба Найвышэйшага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, доме Божы, брама неба, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Амінь. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да цябе звяртаецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, змілуйся. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае аж да смерці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзідай прабітае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Твайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён Табе складае за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім імя Сына Свайго, Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Прысвячэнне роду людскога Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. О Езу, наймілейшы Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць і Табе належаць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнаю свабодаю. Дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Хочам прасіць добрага і міласэрнага Пана, каб берог нас ад усіх няшчасцяў. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Цябе, Бога, праслаўляем, Табе, Пане, хвала вечна. Неба і зямля спявае, Табе, Ойча векавечны, Табе, Божа ўсемагутны, усемоцны і нябёсны. Херувімы і серафімы, гімн хвалы адвечнай узносяць. Святы, святы над святымі, Бог магутны і ласкавы, Над зямлёй і небам плыве неасяжнасць Тваёй славы. І апосталы, і вучні, хор прарокаў поўны хвалы, з імі мучанікаў лучнасць, аддаюць Табе пашану. У сугучным хоры лецца, па ўсёй зямлі наўкола. Табе хвала з нашых сэрцаў, сцен святы Твайго Касцёла, Сына з Духам суцяшэння, велічы Айца прамістай, праслаўляе ўсё стварэнне, Валадар хвалы Ты, Хрысце, праз вякі гучыць няспынна спеў, што славіць Твае справы. Пане, ад усіх правінаў захаваць нас будзь ласкавы, каб жа выбавіць свет цэлы праз Твае святыя раны. Сын Айца спрадвечны цела, Ты прыняў ва лоне Панны, зруйнаваў Ты брамы. смерці, на крыжы ёй вырваў жала, каб для ўсіх, хто ў Цябе верыць, радасць вечная засяяла. Праваруч Айца ў славе, там Твой Збаўца наш адзіны, Прыйдзе зноў у яве, каб судзіць людскія чыны. Грэшным Ты не дай загінуць, будзь нам Збаўцам, не суддзёю, і абмый нас ад правінаў дарагой сваёй крывёю, са святыні ў бляску моцы, захавай Тваіх абраных. Пане, збаў народ Твой, просім, благаслаў Тваіх падданых, шляхам нас вядзі бяспечным у нябесны Ерузалем. Цябе, Валадар адвечны, мы штодзённа праслаўляем, не пакінь жа свайго люду, Божа, без Тваёй апекі. Адну веру дык не буду асаромлены навекі. Адну веру, дык не буду асаромлены навекі. Молімся. Усе станемце на калені. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. 8 на лістках.